Гляджу і баюся. Вялікая моц. Убачыць цябе. Вось падзея. За спевамі птушак і шэптам вятроў звычайна прыходзіць завея. Але не ля гэтых крутых берагоў, зялёных лясоў і ўзгоркаў ты тут саграваеш любых чужакоў і дорыш спакой і палёгку. Тут толькі скалістыя пікі твае і чорны пясочак у глебе. Без слоў і гісторый даюць зразумець, што попел быў панам у небе. Даўно, калі нас не было яшчэ тут, а ты ўжо квітнела садамі, не бачыла войнаў, грахоў і прастуд, не стала забруджанай намі. Тады ты не ведала болю агню, які паглынае паветра, каб хтосьці ўбачыў чужую зямлю і крочыў у глыбокія нетры, альбо падымаўся ў чароўную высь, вышэй беласнежных аблокаў, якія плывуць і знікаюць кудысь, а ты ловіш іх засцярогай. Каб лаўры вялікія спалі ў імгле, ухутаныя ўсе імхамі, і так мільёны аднолькавых лет, пакуль не сустрэнешся з намі. Даруй, не хацеў турбаваць, я з табой хацеў бы сам насам застацца, каб дыхаць туманам, ныраць з галавой у паветра, забыцца аб працы, быць часткай цябе, не псаваць усё кругом, без боязі жыць, без сумненняў, быць моцным, як дрэвы твае, мець свой дом, пасеяць надзеі насення, надзеі на тое, што перажывём, бязглуздасць, ляноту і прагнасць, што ўсё не згарыць у агні аднім днём, і ты прыхарошыш мне старасць на пахмурным беразе буры падзей. Калі я стамлюся так бегчы, я буду глядзець на цябе ўсё часцей, баяцца і думаць аб нечым.